Як пратэсты самі знайшлі Лукашэнку? Каму і чаму ён прагназуе бяду, а таксама на што скардзіцца адзін яго сябар і як іншыя зарабляюць вялікія грошы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нечакана апынуўся ў цэнтры пратэстаў. Гэтыя дні ён праводзіць з працоўным візітам у Пакістане, а там разгортваюцца вельмі гарачыя падзеі. Велізарныя калоны пратэстоўцаў, якія учора акружылі сталіцу Пакістана Ісламабад і патрабавалі вызваліць з турмы былога прэм'ера, сёння ўжо ўвайшлі ў горад і знаходзяцца каля ўрадавага квартала. У тым квартале якраз і сядзіць Александр Лукашенко разам з вялікай пачкай беларускіх чыноўнікаў. Агулам у беларускай дэлегацыі 80 чалавек. І пакуль яны дамаўляюцца пра продаж трактароў, вакол іх у самым літаральным сэнсе ідуць баі. На вуліцах Ісламабада пачалося сапраўднае пекла. Ідуць пратэсты і іх жорсткія разгоны. Паводле мясцовых медыя у горад была ўведзеная армія, а сілавікі пачалі страляць па пратэстоўцах баявымі кулямі. Ёсць загінулыя, і чым гэта скончыцца, пакуль не вельмі зразумела, бо ўлады Пакістана правялі маштабныя арышты сярод членаў і актывістаў буйной апазіцыйнай партыі справядлівасці, якой кіруе Імран Хан, той самы кінуты у турму былы прэм'ер-міністр. Акрамя таго, на гэты момант вядома пра затрыманне як мінімум 4000 пратэстоўцаў па ўсёй краіне. Прычым сярод арыштаваных ёсць і парламентарыі, аднак да апазіцыйнага маршу працягваюць далучацца людзі з рэгіёнаў, і ён працягвае ісці на сталіцу. Адметна таксама, што лукашэнкаўская прэс-сакратарка Наталля Эйсман старанна робіць выгляд, што не заўважае падзей навокал. У яе справаздачах тыповая карцінка. Вось моцнае рукапацісканне так званых лідараў, вось яны саджаюць дрэвы, падпісваюць дакументы і гэтак далей. Праўда, і тут не абышлося без канфузаў. Саджаючы дрэва ў сталіцы мусульманскай краіны, Лукашенко пахваліўся, што кідае зямлю 3 разы, бо гэта па-праваслаўнаму. Паслухайце самі. 3 раза. 3 times. 3 times according to Orthodox tradition. У нас 3. 1, 2, 3. Праўда, сам Лукашенко пра пратэсты прамаўчаць не змог і ў выніку скончыў свой выступ цэлай лекцыі з несуцяшальным прогнозом у фінале. Но то, чего вы хотите, это не соответствует желаниям этих стран крупных, которые сегодня ведут борьбу за лидерство. Вы знаете, что здесь, в Тихоокеанском регионе, Соединенные Штаты Америки, Англия, ваш сосед Индия, Австралия, возможно, подключится Япония, Южная Корея, хотят создать некое Тихоокеанское НАТО. Естественно, Пакистану, который хочет мирно развиваться, это, возможно, неинтересно. Поэтому вас будут качать, вас постоянно, вас будут нагнетать обстановку. И вот главное, что я хотел сказать, это уже население касается: берегите свою страну, сохраните, у вас будет место для жизни, не сохраните, будет беда. Дружеский вам совет. Генпракуратура пахвалілася новымі рэпрэсіямі, супакоіла беларусаў і атрымала нечаканы адказ ад іншых сілавікоў. Па словах прадстаўніка пракуратуры, у Беларусі цяпер разварочваецца новая вялікая крымінальная справа па дваровых чатах. Свежий пример, вы затронули тему дворовых чатов. Буквально 2 недели назад в Республике Беларусь по всем регионам была вскрыта, собственно, сеть подобных чатов, пытавшихся объединиться в организацию. Эта попытка не увенчалась успехом. Люди привлечены к уголовной ответственности, потому что понятно, что уговорами... Сколько им может грозить? И предупреждениями. Статья достаточно серьезная. Я, опять же, не буду ее озвучивать сегодня для соблюдения тайны следствия, но до 15 лет лишения свободы. У тым жа выступе прадстаўнік пракуратуры супакоіў. Маўляў, калі так званыя экстрэмісцкія рэсурсы выкарысталі нейкае відэа садсетак, то аўтару таго відэа нічога не будзе. Калі цытата, тое відэа не мае экстрэмісцкага падтэксту. Але цяпер іншае сілавое ведомства раптам таксама улезла ў гэтую гісторыю. Губазік у сваім тэлеграм-канале рэпостнуў гэтыя словы і паставіў пракуратуру на месца, паказаўшы, хто насамрэч кантралюе сітуацыю. Цытата: «Каб у пракуратуры не было пытанняў, іх спачатку задае міліцыя ў якасці папярэдняй праверкі». Таксама губазікаўцы дадалі, што лепш увогуле не здымаць відэа, якія ў сваіх мэтах можа выкарыстоўваць экстрэмісцкі рэсурс. Гэта, дарэчы, таксама вельмі паказальныя моманты сённяшняй Беларусі, бо, па-першае, пасля
Пасля 2020 года лукашэнкаўскія паплечнікі добра зразумелі, што галоўная пагроза для іх – гэта салідарнасць беларусаў, і цяпер адна з задач для чыноўнікаў і асабліва для сілавікоў ні ў якім разе не даваць народу аб'ядноўвацца. Менавіта таму любыя чаты, дзе абмяркоўваюць хоць нешта акрамя рамонтаў у пад'ездзе, імгненна прызнаюцца экстрэміскімі і забараняюцца. Мэта ўлады, якую яна не вельмі-то і хавае, атамізацыя грамадства. Прасцей кажучы, каб беларус адчуваў сябе адным і ні ў якім разе не мог убачыць, што людзей з такімі ж думкамі і поглядамі тысячы. У гэтым ёсць свая страшная логіка, бо Лукашенко разумее, што самае страшнае для яго – гэта народ, які раптам усвядоміў сябе сапраўдным народам, з правам мяняць уладу і вызначаць самім уласны лёс. Менавіта таму усімі магчымымі метадамі любыя спробы аб'яднацца тут жа душацца сілавікамі. Але тут для лукашэнкаўцаў ёсць кепская навіна, бо якраз той жа 2020 год добра даў зразумець, што сапраўды думаюць беларусы. І колькі цяпер не забараняй тыя чаты, колькі не ўлівай прапаганду пра ўсенародную падтрымку Лукашэнкі, людзі ўсё роўна ведаюць, як абстаяць рэчы на самай справе. Ну і па-другое, пра спрэчку Губазіка з пракуратурай. Калі ведомства Андрэя Шведа яшчэ неяк намагаецца імітаваць законнасць, то міліцэйскія штурмавікі, як бачым, ужо не вельмі, і гэта кепскі знак не столькі для лукашэнкаўцаў, колькі для звычайных беларусаў, бо крайнімі ў гэтай спрэчцы зробяць іх. Тым часам жыхарцы Магілёва пагражаюць крыміналкай за тое, што яна зняла ранішнюю чаргу ў рэгістратуру. Цяпер кажуць, што яе відэа дыскрэдытуе Беларусь, і пра жанчыну нават знялі сюжэт на БТ. Нейкая кабета выклала ў TikTok відэа пра тое, як нібыта прыйшла ў паліклініку а 5 раніцы і ўбачыла там чаргу ў рэгістратуру. Ролік разышоўся па соцсетках і трапіўся на вочы адміністрацыі медустановы. Там пераглядзелі запісы з камер і выявілі, што насамрэч ролік зняты на пару гадзін пазней. У выніку галоўны ўрач палічыў гэта клёпам і асабіста звярнуўся ў міліцыю. Цяпер дзяўчыне пагражаюць крыміналкай за дыскрэдытацыю Беларусі. Прынамсі, пракуратура мяркуе, што той ролік цалкам падыходзіць пад адпаведны крымінальны артыкул. Пакаранне за такое да 4 гадоў калоніяй. Праўда, варта адзначыць, што чэргі ў беларускія паліклінікі, у які б час яны не былі знятыя, з'ява рэальная. Ролікі пра іх рэгулярна з'яўляюцца ў соцсетках, асабліва ў сезон прастуд і перад пачаткам школьнага навучальнага года. Пры гэтым аўтары такіх відэа сцвярджаюць, што сапраўды вымушаныя займаць чаргу яшчэ да пачатку працы рэгістратуры, а 5 раніцы, а то і раней. Праблемы прызнаюць і чыноўнікі ад медыцыны, аднак схільныя перакладаць віну на саміх пацыентаў. Так, па словах былога намесніка міністра аховы здароўя і галоўнага дзяржаўнага санітарнага ўрача Беларусі Александра Тарасенкі, чэргі ў рэгістратуры выстройваюцца таму, што, цытата, «людзі проста прывыклі так жыць». Лукашенко забраў бізнес у свайго сябра. Пра гэта расказаў сам пацярпелы расійскі алігарх Міхаіл Гуцырыеў. Ён даўно і паспяхова зарабляе ў Беларусі, займаецца як каліем, так і нафтапрадуктамі. Ну а цяпер у апошнім сваім інтэрв'ю ён згадаў, што яго кампанія «Слаўкалій» рэалізоўвала ў Беларусі праект па будаўніцтве Нежынскага горна-абагачальнага камбіната. Усё амаль дабудавалі. Быў гатовы і сам камбінат, і 2 шахты, і нават паспелі закупіць мэблю ў офісы, але праз амерыканскія санкцыі, накладзеныя на беларускі калій, праект былі вымушаныя спыніць. Па словах алігарха, ён уклаў туды $500 мільярда, але праз санкцыі ўсё замарозілася, і цяпер праект адышоў беларускай дзяржаве. Прасцей кажучы, быў нацыяналізаваны Лукашэнкам. Ці палюбоўна прайшла такая перадача актываў ці не, Гуцырыеў не ўдакладніў. Дарэчы, пра Лукашэнку і санкцыі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр знайшоў ланцужкі кампаній, звязаных з атачэннем Лукашэнкі, праз якія вядуцца пастаўкі падсанкцыйнай прадукцыі ў Расію. Расследавальнікі кажуць, што з верасня 22 па чэрвень 24 года беларускія кампаніі прадалі расійскім прадпрыемствам мікрасхем ажно на $125 мільёнаў, прычым частка з іх заходняй вытворчасці, на пастаўкі якіх у Беларусі Расію накладзена забарона. Гэтыя тавары трапілі пад санкцыі, бо яны выкарыстоўваюцца ў вытворчасці розных відаў ваеннай прадукцыі, пачынаючы ад авіябомбаў і заканчваючы знішчальнікамі. З дапамогай кіберпартызан журналісты змаглі высветліць, якія беларускія кампаніі займаліся закупкай і перапродажам тых падсанкцыйных мікрасхем. Напрыклад, гэта таварыства з абмежаванай адказнасцю Алексвіт ЛТД і лагістычная кампанія «Усход». Абедзве фірмы звязаныя з персанажамі, якія вельмі даўно і вельмі прадуктыўна сябруюць з Лукашэнкам. Першай кампаніяй валодае Сергей Барысюк, які раней займаў пасаду намесніка старшыні дзяржаўнага
мытнага камітэту Беларусі і ўзначальваў беларускую асацыяцыю мытных прадстаўнікоў. Згодна з ранейшым расследаваннем, кампанія Барысюка Алексвіт ЛТД таксама звязаная з даўнім і бліжэйшым соратнікам Лукашэнкі Віктарам Шэйманам. Уладальнік лагістычнай кампаніі «Усход» Алексей Матвеев у 2017-19 годах працаваў у Беларускай тэніснай федэрацыі, якую ў той час узначальваў набліжаны да Лукашэнкі бізнесмен Сергей Цяцерын. Акрамя гэтага, партнёрам па бізнесе у таго ж Цяцерына з'яўляецца сястра Матвеева Тацяна. Журналісты называюць і іншыя беларускія фірмы, якія ў розны перыяд, пачынаючы з лютага 22 года, займаліся пастаўкамі ў Расію падсанкцыйных мікрасхем. Сярод іх, напрыклад, ОФС «Экспорт», якая, па словах расследавальнікаў, звязаная з яшчэ адным кашальком Лукашэнкі Александрам Шакуціным. А таксама гандлёвы дом «Экспорт-гандаль». Ён звязаны з былым памочнікам Віктара Лукашэнкі бізнесменам Александрам Зайцавым. Але лідарам па пастаўках з'яўляецца фірма, якую, падобна, адмыслова стварылі для абыходу санкцый. Гэта беларуская кампанія пад назвай «Першы кантынент», якая з'явілася ўжо праз 2 месяцы пасля пачатку вайны. Толькі за 6 месяцаў гэтага года кампанія прадала ў Расію мікрасхем на $155 000, а уладальнікам «Першага кантыненту» з'яўляецца таксама зусім невыпадковы чалавек. Гэта Ілля Тарасюк, які каля 20 гадоў адпрацаваў на прадпрыемствах ваенна-прамысловага комплексу Беларусі. Асноўным жа кліентам «Першага кантыненту» ў Расіі з'яўляецца фірма «Стаут». Гэта прадпрыемства, якое знаходзіцца пад санкцыямі ЗША і Еўрасаюза. Воўк супраць беларускай міліцыі. Сапраўдны трылер адбыўся ў Хойніках. Там дзікі звер напаў на вартаўніка мясцовай фермерскай гаспадаркі. Мужчына пачуў гучны брэх сабак і выйшаў агледзець тэрыторыю. І ў гэты час на яго накінуўся воўк, які пачаў хапаць вартаўніка за ногі і рукі. Адбіваючыся, мужчына схаваўся ў падсобцы і пазваніў па дапамогу сілавікам. На месца прыехалі міліцыянеры, але звер не спалохаўся і кінуўся на іх таксама. Праўда, на апублікаваным сілавікамі відэа гэтага не бачна. У выніку міліцыянты застрэлілі ваўка, а пацярпелага 55-гадовага вартаўніка перадалі медыкам. Небяспечная хвароба ў Мінску. У 4 дамах сталіцы ўвялі каранцін праз выпадкі шаленства. Лабараторна пацверджана заражэнне ў котак і аднаго кажана. Жывёлы не былі прышчэпленыя, але ж ветэрынары супакойваюць, маўляў, сітуацыя пад кантролем і людзям з суседніх дамоў хвалявацца не варта. Агулам жа ў Мінску за гэты год было зафіксавана 17 выпадкаў шаленства. 3 у ліс, па 5 у кажаноў і ў хатніх котак, 1 у сабакі, а таксама па адным у дэкаратыўнага пацука, вожыка і дзікай куніцы. Ну і ў працяг тэмы пра жывёлаў. Ужо праз месяц, 1 студзеня 25 года, у Беларусі пачне дзейнічаць новы закон. Ён прадугледжвае сур'ёзныя наступствы для тых, хто здзекуецца жывёлаў. Асноўнае змяненне ў тым, што жорсткім абыходжаннем будуць прызнавацца не толькі дзеянні, якія ўжо пацягнулі шкоду здароўю жывёлы, але таксама і дзеянні, якія могуць прывесці да гэтай шкоды. І вось просты прыклад. Сёння неяк пакараць гаспадара за тое, што ён не корміць свайго гадаванца, немагчыма, а з 25 года гэта стануць трактаваць як наўмысныя дзеянні, якія могуць пацягнуць шкоду здароўю жывёлы. Калі яны пацвердзяцца з дапамогай паказанняў сведак альбо відэазапісаў, парушальніку можа пагражаць як адміністрацыйная, так і крымінальная адказнасць. Сярод новаўвядзенняў варта адзначыць і магчымую канфіскацыю пацярпелай жывёлы ў жорсткага уладальніка. Памёр былы начальнік КДБ і дэпутат Іван Корж. З 2005 па 10 год Корж працаваў кіраўніком управлення КДБ па Гомельскай вобласці, а наступныя 4 начальнікам управлення КДБ па Гродзенскай вобласці. Вядома, што ён пераследаваў маладафронтаўцаў, за што пасля яму забаранілі ўезд у Еўрасаюз. З мая 14 года па лістапад 16 Корж з'яўляўся начальнікам Інстытута нацыянальнай бяспекі. У 16 годзе ён быў прызначаны дэпутатам у Палату прадстаўнікоў. Івану Каржу было 62 гады. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.